Раніцай 2 мая, у першы дзень рэгістрацыі на цэнтралізаванае тэсціраванне, вялікага наплыву абітурыентаў пакуль не назіраецца. Яго тут чакаюць, як правіла, пасля абеда, калі скончацца ўрокі ў школах, гімназіях, ліцэях. І тым не менш, за першыя 2 гадзіны ў пункце рэгістрацыі ў Брэсцкім тэхнічным універсітэце на ЦТ зарэгістраваліся больш за 40 чалавек. Па вобласці амаль 230. Крысціна Кот, вучаніца Івацэвіцкай школы нумар 1, вырашыла зарэгістравацца ў ліку першых. Тым больш, што з наборам экзаменаў дзяўчына вызначылася даўно. Я зарегистрировалась на физику, математику, русский, английский. Планирую поступать в этот университет на программирование. Думаю, что это хорошо, когда ввели четыре предмета, потому что дает возможности поступать на разные специальности. Магчымасць здаваць чатыры экзамены замест трох, як гэта было раней, новаўвядзенне сёлетняга ЦТ. Кандыдаты ў студэнты змогуць выбраць з чатырох вынікі трох лепшых тэстаў. Ёсць у гэтым годзе і яшчэ бонусы. Кроме того, так скажем, особенностью этого года является то, что сертификат, полученный абитуриентом уже в результате прохождения ЦТ, действителен на 2 года. Ну и, соответственно, три резервных дня только для тех ребят, которые не смогли пройти ЦТ в основной день. Обязательно тем ребятам, которые не смогли пройти в основной день централизованное тестирование, обязательно должны иметь при себе документ, подтверждающий уважительную причину их отсутствия. Ну, это может быть какие-то, может быть, служебные командировки, это могут быть, так скажем, медицинские справки, то есть человек был в больнице и так далее. Сёлета на Брэшчыне працуюць чатыры пункты рэгістрацыі: два ў Брэсце, па адным у Пінску і Баранавічах. Яны адкрыты на базе ВНУ. Умовы рэгістрацыі такія ж, як і ў мінулым годзе. Чтобы пройти регистрацию, абитуриент обязательно должен при себе иметь паспорт. Оплата за регистрацию на централизованное тестирование составляет 2 рубля 30 копеек за один предмет. Соответственно, абитуриент сначала приходит, получает лицевой счет, уже только после этого производит оплату и, соответственно, потом происходит уже регистрация, то есть возвращается к оператору и проходит, соответственно, уже регистрацию. Завершыцца рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэсціраванне 1 чэрвеня. Усе пункты будуць працаваць у будні з 9 да 19 гадзін, у суботы 13 і 27 мая да 18 гадзін. Само ж ЦТ пройдзе з 12 чэрвеня па 2 ліпеня. У рэгіянальным цэнтры тэсціравання яшчэ раз нагадваюць пра абавязковую наяўнасць пашпарта. Варта не губляць дакумент і не здаваць яго на візы падчас усёй уступнай кампаніі. Людміла Салзна, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».